про те робототехнические интересные продукты, которые вы сегодня делаете. Презентуй, пожалуйста. Почему такой выбор? Почему такой жук? Ад класічнага тэатра і чароўнага вакалу да дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва і касмічнай роботатэхнікі. Штодзённы графік дырэктара літаральна пульсуе дзіцячымі талентамі. Сёння ў палацы працуюць аб'яднанні па 13 розных кірунках. І ўсе яны падпарадкаваны адной важнай мэце – дапамагчы кожнаму знайсці свой шлях да самавыяўлення і адпавядаць сучасным запытам часу. Большим спросом пользуется ТВ-студия. Это такой кабинет, такое помещение, которое создано для будущих, а ныне юных журналистов. Мы недавно выиграли грант, и это нам помогло, конечно, укрепиться в материально-технической базе. Это практически профессиональная телевизионная студия, где ребята пробуют себя в качестве ведущих, в качестве журналистов, в качестве оператора. Святлана з дзяцінства марыла быць настаўнікам і ім стала. 12 гадоў яна прысвяціла працы ў школе, дзе не толькі вучыла дзяцей, але і сама была актыўнай удзельніцай усёй самадзейнасці. Таму прапанову ўзначаліць палац у 2013 годзе прыняла без ваганняў. З энтузіязмам згадвае, яна адразу адчула, што за спінай неверагодная каманда прафесіяналаў і бязмежная прастора для стварэння новага. Ну, будучи классным руководителем, мы с детьми всегда во всем участвовали. Это было интересно, это такая особая страница в моей истории, очень теплая, очень душевная, я бы даже сказала, потому что нет, наверное, благороднее профессии, чем стоять у доски и работать с детками. Потом мне поступило предложение возглавить Гомельский областной дворец творчества. Конечно, было очень положительно воспринято, потому что творчество для меня – это такая красная нить, которая идет со мной через всю мою жизнь. Сёння пад кіраўніцтвам Святланы вялікі механізм кузні творчасці, 87 педагогаў. Пра падапечных і дасягненні кожнага дырэктар ведае дасканала, а яшчэ накіроўвае на стварэнне новых праектаў і ўдзел у творчых конкурсах. С приходом Светланы Викторовны, вот она, я с 2007, она в 2013 пришла работать сюда. Подняла дворец, ну, я вам скажу, что он стал у нас, конечно же, не сразу, но постепенно такого уровня, что у нас вот есть все, понимаете, вот для работы у нас есть огромный пульт, у нас есть большое количество радиомикрофонов, у нас прекрасная аппаратура, вот, и прекрасные условия, да, нам работать легко, нам работать хорошо. Светлана Викторовна очень грамотный руководитель, к которому можно подойти с абсолютно любым вопросом. Даже если кажется, что проблема какая-то нерешаемая, нет, она подойдет, выслушает тебя, возьмет, возможно, паузу, подумает и подскажет, как лучше поступить в той или иной ситуации. Гэты сапраўдны аазіс дзяцінства штогод наведваюць каля 2500 дзяцей і моладзі з усёй вобласці ва ўзросце ад 5 да 31 года. Але лепшы паказчык паспяховай працы каманды палаца – вочы выхаванцаў, напоўненыя шчасцем. Замест баўлення часу ў гаджэтах яны прыходзяць сюды займацца любімай справай. В целом ребенок тут может всесторонне развиваться, и это самое главное. Это очень здорово, что у нас в Гомеле есть такое прекрасное место, куда может прийти каждый желающий и заниматься тем, что ему по-настоящему нравится, и самое главное – обрести настоящих друзей, вот, и поддерживающих педагогов, которые всегда готовы выслушать и в целом помочь советом. У палацы заўсёды шматлюдна, але ў гэтым тэмпе Святлана Якіменка знаходзіць асаблівую гармонію. Крыніца яе сіл, падтрымка сям'і, любімы сад і метадычная спадчына першага дырэктара установы Маі Цыберавай. Гэтая адданасць справе атрымала заслужанае прызнанне. Напярэдадні Дня незалежнасці гераіне прысвоілі ганаровае званне «Чалавек года Гомельшчыны». Для меня это очень-очень почетно. Это новая страница и в моей жизни, и в моей биографии, и очень ответственно. Я понимаю, что награда, скажем, в дипломе вписана моя фамилия, но это большой титанический труд всего коллектива. Сёння палац каардынуе конкурсны рух па ўсім рэгіёне, курыруючы 28 раённых цэнтраў. Але галоўная адзнака працы установы, як кажа гераіня, давер бацькоў. Сюды прыводзяць дзяцей гадамі, бо ведаюць, тут іх па-сапраўднаму любяць і выхоўваюць патрыётамі, гатовымі працаваць на карысць роднай краіны. Алеся Федарцова, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».